Хорошае, можа наогул найлепшае пачуццё, радасць новых, ды новых сустрэч з людзьмі. Хочацца многа, бясконца доўга жыць, пакуль не пазнаёмішся з усімі, хто разам з табой, не, з кім разам і ты будуеш новае. Дзяўчаты у хатах чытальнях і ў клубах, прыгожыя і мілыя ў сваім жаданні працаваць на сувязь нашай заходнебеларускай вёскі з вялікай культурай. Басаногая дзетвара, якую савецкая школа навучыла глядзець на свет разумна, смела і даверліва. Вечна занятая і вечна, здаецца, непаголеная старшыня маладых калгасаў, па-гаспадарску важная і хітраватая. Падлеткі-трактарысты і камбанёры, што горш умеюць трымаць папяросу, чым колы руля. Бабулі і цёткі, што гасціна сустрэнуць вас хлебам, якога ў многіх раней так нядаўна яшчэ або зусім не бывала, або бывала ў абрэз. Хлебам і малаком, а ўвечары маладой на дварэ загатаванай бульбай, з дамавітым, утульным пахам кропу, хлебам і словам нашай шчырай гасціннасці. Як гэта здорава чытаць жывую карту роднай зямлі, напейзажвацца ў запас, зараджаць сябе жывой, вобразнай любоўю да гэтай зямлі, каб потым пісаць не выдумваючы пейзаж, а ўспамінаючы яго з запасу занятых памяццю кадраў.